Пімен Панченко. Што даты? Гэта толькі векі гісторыі. А для салдат, чые навек закрыты векі, няма ўжо дат. Ніякіх дат. За рысай той маўкліва, пуста. І на дарогах крыжавых узводзім помнікі і бюсты. Мы не для іх, а для жывых і для дзяцей, каб не зблудзілі у гушчары нікчэмных дат, каб памяць песні нарадзіла аб неўміручасці салдат. Добрый день. Я ученица 6 класса Жемчужской средней школы Скороход Дарья. Урывок. Михай Сланьков, Васильки. Міколка не чуў гэтых стрэлаў. Яму было ўжо ўсё роўна. Нерухомым позіркам наглядаўся ў блакітнае неба, нібы прыслухоўваўся да былых сваіх думак аб нянавісці, аб помсці. Застылы твар стаў калючым, суровым. Нібы пражыў Міколка доўгія дзесяткі год. Усё перажыў, усё пабачыў на свеце. І толькі на вусна засталіся. Ні агонь, ні жалеза не змаглі сцерці сляды усмешкі, слаўнай, дзіцячай. Побач ляжала яго торбачка з раструшчаным пад салдацкім ботам пеналам. Ды выпалі за пазухі і ляжалі ў пылі запазнелыя восеньскія васількі. Сінімі васількамі ацвіталі і вочы хлопчыка.